салют и привітанне. Добрый вечер, сябры. Место, а кольки ёсць ягод на свече? Великое множество. И перелечить их непросто. Кто ведает, называйте. Итак, первое. Суницы. Правильно. Идем далее. О, чарницы. Так, правильно. Яще. Малины. Правильно. А гэта? Брусніцы. Наступнае. А гэта ажыны. Правільна. Вось гэта. О, і журавіны. Правільна. І кавун тут асобае месца займае. А хіба кавун гэта ягада? Нестар, ты часам не пераблытаў. Не, не пераблытаў. Кавун гэта самая вялікая ягада ў свеце. Нішто сабе ягадка. А я люблю кавуны. Больш за цукеркі. Ела б іх і ела ад ранку да вечара. А я больш за пірожныя і марозныя іх люблю. І выглядае кавун вельмі шыкоўна. У палосачку. А ведаеце, у кавуноў некалі зусім не было палосачак. Прынамсі у тых, што раслі ў чароўнай краіне кавуні. Ух ты, кавуны там пэўна на кожным кроку сустракаліся. Не толькі на бахчы, але і на кустах, на дрэвах. Кавуны гадаваліся ў гэтай чароўнай краіне у кветкавых вазонах на падваконніках. Гэта яшчэ што? На градках замест радыскі агуркоў так сама раслі кавуны. Вось як моцна падабаліся гэтыя цукровыя цуда-ягады жыхарам чароўнай краіны кавуні. Сапраўдным кавунаешка. Хацеў бы апынуцца ў гэтай краіне. І я. А чаму не? А давайце, Яна будзе прынцэсай кавуні, Цёма будзе кухарам каралеўскім, а я буду каралём. Тру-ля-ля, пачынаецца гульня. А што жадае прынцэса? Кавуновую кашу ці кавуновы алюя? Толькі каб кавун хрумсцеў, як капуста, і ні ў якім разе не перасаліць і не пераперчыць. А будзе зроблена ваша вялікасць. А што вы скажаце на конт кавуновага крэм-брулі? О, гэты дэсерт мне вельмі падабаецца. І паспрабуйце спячы кавуновую шарлотку і ўпрыгожыць яе кавуновымі марцыпанамі. Абавязкова, прынцэса. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, не належыць прынцэсе так доўга круціцца на кухні. Пойдзе, мая дарагая, пагуляем у каралеўскім садзе. А я пакуль згатую вам труфелі і ананасавае безе. Не, трываць не магу гэтыя труфелі. Хачу кавун на сняданак, абед і вячэру. Не належыць для вашых далікатных зубак есці адзін кавун тры разы на дзень. Не падыходзіць. Ах, так! Хутка вы самі прынесяце мне кавун, вось так! Кавуновая моя галава, я ж зусім забыў. Праз тыдзень у нашай прынцэсы дзень нараджэння. І па законе нашай чароўнай краіны яна можа папрасіць любы падарунак. Хачу, каб на мой дзень нараджэння мне падарылі кавун! Які кавун будзе заўгодна прынцэсе атрымаць у падарунак? Залаты, срэбны? Черубиновый. Хочу отрывать звычайный, солодкий кавун, який расте на бахчи. Ну, я уже не зрозумела. Але... А ніяких але. Слово принцессы закон. Однако по законе, який выдал ваш прадядуля, принцесса не может отрывать у подарунок просто кавун. Як не может? Ну, чому не может? Подарунок может быть любым, але самое головное, каб ён был незвычайным. Добра, добра. Тады я хачу атрымаць на свой дзень нараджэння сапраўдны кавун, але не просты, а самы, самы незвычайны ва ўсёй краіне кавуні. Так можна? Так можна. Толькі дзе б знайсці гэты самы незвычайны кавун? Ну, які ж кавун выбраць для прынцэсы? Усе такія смачныя, сакавіты. О! А гэта што за паласачык? Еўрыка! Паласаты кавун! Гэта тое, што патрэбна! Ён не падобны на сваіх братоў! Так і вырашым! Ну, што вырашылі? Знайшлі самы незвычайны ў свеце кавун! Кавун з палоскамі для нашай прынцэсы! Вуаля! Палосачкі ў кавуна! Як гэта прыгожа і шыкоўна выглядае! Дякую!
І з таго часу усе кавуны ў чароўнай краіне ператварыліся ў паласатыя кавуны. Іншых у кавуні і не адшукаць. Затое цяпер якіх толькі ў нас кавуноў не знойдзеш. Ёсць круглыя кавуны, а ёсць квадратныя. Як кубік, такі кавунчык не пакочыцца са стала. А ведаеце што? Яшчэ ёсць выцягнутыя, вось, падобныя на мяч для рэгбі. А без костачак? І без костачак ёсць. А яшчэ з жоўтай і крэмавай мякаццю. Гатункаў гэтай цуда ягады больш за 1000 на любы густ. Вось бы ўсе паспрабаваць. Толькі не адразу, Сёмачка, бо лопнеш, як мячык. Аднымі размовамі пра кавуны сыты не будзеш. Давайце ласавацца і глядзець мультфільм. Ура, давайце. Мне маленькую лустачку. А мне кавалак пабольш. Усім патрошку. Эх. Дякуй, Нестор. Кавун вельмі смачная ягада. І казка ў нас цікавая пра кавуны атрымалася. Калі ласка, сябры мае. Ну а зараз нас чакаюць цікавыя і смачныя сны. Кавун лавы я. Можна і так. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Так. Баю-бай, разом с нами засыпай.